Я гэтых зор не намаўляў. Яны даўно надол глядзелі. Ці ёсць вятры ў цябе, зямля, каб стаў я ветразем надзеі. Добры дзень, прыхільнікі беларускай літаратуры. Сёння з вамі мы бліжэй пазнаёмімся з жыццём і творчасцю беларускага пісьменніка Максіма Лужаніна. 2 лістапада споўнілася 115 год з дня яго нараджэння. Максім Лужанін, сапраўднае імя Александр Амбросевич Каратай, нарадзіўся ў вёсцы Прусы Салігорскага раёна Мінскай вобласці у сялянскай сям'і. Ён рана навучыўся чытаць, а свет роднай мовы адкрыла для яго кніга Янкі Купалы шляхам жыцця. Не бачачы Янкі Купалы, я знайшоў у Слуцку, калі ён гарэў пасля адступлення белапалякаў, знайшоў у гімназіі кніжку «Шляхам жыцця». І я зразумеў, што это тая самая мова, на якой гаворым мы ўсе дома, што этой мовай можна пісаць такія цудоўныя вершы, як «Вольным гоманам хвоек высокіх, туманами болотных низин, казкой веков, близких ці далеких, кличем солнце тебя як один». Пасля сямігодкі ў 1924 годзе Максім Лужанін паступае ў Мінскі педагагічны тэхнікум. Ён меў на той час зшытак вершаў і лічыў сябе ўжо паэтам. Сябрамі, каля 10 чалавек, яны арганізавалі студыю «Маладняк». Кіраваў ёй Міхай Зарэцкі. У 1925 годзе Максім Лужанін увайшоў у літаб'яднанне «Маладняк», дзе і пазнаёміўся са сваёй жонкай Яўгеніяй Флямбаум. Яна таксама была паэткай. Яна гарадская дзяўчына, вытанчаная, разумная, а ён нядаўні вясковы хлопец. Але разумны, і ён цягнуўся за сваёй сяброўкай. Нават прыдумаў сябе творчы псеўданім. Тады, у 20-е гады, калі я пачынаў пісаць, было вельмі модна і нават прэстыжна выбіраць сабе прыгожыя паэтычныя псеўданімы. Ну вось захацелася і мне, замест праставатага Каратай, выбраць прозвішча больш прывабнае, мілагучнае. Стаў думаць. Зямля наша беларуская, багатая на лугі і лугавіны, а там буяе шмат рознага квету і красак. Гэткая ж і наша мова, шматколерная і шматфарбная. Таму я і лужанін. Што ж да імя Максім, то гэта ў гонар Максіма Богдановича. Я хацеў, каб гэтае імя заўсёды было маім паэтычным эталонам. Успамінаў Максім Лужанін. У 1928-1930 годах Максім Лужанін вучыўся на літаратурна-лінгвістычным аддзяленні педагагічнага факультэту Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Потым ён працаваў у рэдакцыі часопіса «Узвышша» і на беларускім радыё. У тыя гады ён шмат ездзіў па Беларусі і адгукаўся на ўбачанае напісаннем вершаў, паэм, апавяданняў, якія друкаваліся ў часопісах і газетах, а таксама выходзілі асобнымі кнігамі. Але золкай сакавіцкай ноччу 1933 года у дзверы Максіма Лужаніна настойліва пастукалі. Яго арыштавалі з іншымі маладымі паэтамі і асудзілі на 2 гады пазбаўлення волі. В моем житті были тяжкие сторонки и неприемности, и это не подрывало неяк веры в одного человека. Видимо, як у многих людей з моего поколения. Верили тому, что так вот повинно быть, что я могу обойтись уже без своего слова. И таким чином мы уваходили в страшенное рабство. Александр Каратай, он же Максим Лужанин, социальное происхождение под вопросом,
беспартийным. В 1933 году осужден на 2 года ссылки за контрреволюционную деятельность, все свои ошибки признал, готов к сотрудничеству. Его жена Евгения Фляумбаум, поэтесса-немка, проходила ссылку вместе с мужем, совместных детей нет. У аддзеле рэдкіх кніг і рукапісаў навуковай бібліятэкі імя Якуба Коласа захоўваецца перапіска Максіма Лужаніна і яго жонкі Яўгеніі у той цяжкі перыяд іх жыцця. Радкі напоўнены каханнем. Як я хачу цябе бачыць, стагоддзі нібыта ўсталі паміж намі, і клічу цябе кожным рухам, кожнай думкай, і ў клічы ўсё ясней і магутней забываецца сінеча, пырская з вачэй сіла і бадзёрасць, ярчэйшыя ўсплываюць агні над горадам. Адзін у вялікім пакоі, і праз змрок акна, праз шматкі снегу твар твой родны. Няма разлукі ў нас. Добрай табе ночы, спакою, пісаў Максім Лужанін. Так доўга ідуць лісты. Я ведаю толькі тое, пра што думаў, чым дыхаў ты 6-7 дзён таму. А зараз, а учора, а ўначы, а ці заўсёды і ўсюды без мяне. Калі ты атрымаеш гэты ліст, я ўжо буду вельмі блізкая да дарогі насустрач табе. Толькі беражы сябе радасным, бадзёрым, здаровым да майго прыезду. Беражы, таму што вельмі цяжка будзе, калі сустрэну цябе з затуманенымі вачыма. Зберажэш, ведаю, упэўнена, як у сабе і невымерна больш. Родны мой, Аль, як радасна думаць аб тым, што разам. Хутчэй бы перагартаць пакінутыя дні. У тваім горадзе шмат святла. Ты чытаеш Такерэя, працуеш, думаеш, дыхаеш. А мой горад кажа мне: едзь, тады я пакахаю цябе больш і паклічу назад. Зберажы сябе, пісала Яўгенія Фляумбаум. Што можа быць цяжэй, страшней? На волю шлях назаўжды страчан. Згасаюць тысячы людзей, то стрэлы косяць, то нястачы, а ў дол кладуць, не ўчуеш плачу. Не дачакацца дабраты ад тых, хто пазганяў за краты, і людзі рвуць вачмі драты, хаваюць слёзы ў сэрца спраты, а усмешкай забіваюць ката. Не бог вайны, не людскі бог, а чалавечак злой удачы наслаў на край забойчы грай. Слёз хоць заліся, а не ўбачыш, душа пры нелюдзях не плача. После ссылки Лужанину с женой разрешено жить в Москве. С 1935 по 1941 год работал в издательстве редактором. У пачатку Вялікай айчыннай вайны Максіма Лужаніна прызвалі ў армію. І пасля заканчэння Падольскага пяхотнага вучылішча ён удзельнічаў у баях пад Сталінградам. Па гэтым стэпе дзень пры дні у верасні 42-го на фронт вяла ў гарачыні мяне вайсковая дарога. Жывое слова Ільіча мы чулі ў баявых загадах. Наш полк спяшаў з-пад калача на подступы да Сталінграда. Наўсцяж пазначаны быў шлях кацюш гаручымі зубамі. За часцю часць ішла у катлавіну катлубані. Яны так шчыльна занялі яры, куветы, узгоркі, тропы, што вольнай лапіны зямлі палку, здавалася, не хопіць. Трапляў праціўнік у абруч сталёвае акружэнне. Завязвалі мы каля круч баі мясцовага значэння. Яны ўначы і раніцой не аціхалі. І аднойчы перараслі ў рашучы бой, а ён са славаю закончан. Дэмабілізаваўшыся з арміі ў 1944 годзе, Максім Лужанін стаў працаваць у рэдакцыі газеты «Звязда», потым часопісе «Вожык», а потым стаў рэферэнтам у Акадэміі навук БССР. З 1959 года пісьменнік увайшоў у склад сцэнарнай калегіі кінастудыі «Беларусьфільм».
А ў 1967-1971 годах ён быў галоўным рэдактарам студыі. Па яго сцэнарыях былі зняты мастацкі фільм «Паўлінка» і дакументальны фільм «Народны паэт». Разам з Аркадзем Куляшовым яны напісалі сцэнарыі да мастацкіх фільмаў «Першыя выпрабаванні» і «Запомнім гэты дзень». Максим Лужанин пришел на Беларусьфильм в послевоенные годы, а период необоснованно завышенных требований, снимаем только шедевры, и слишком слабых производственных и творческих возможностей. В поисках выхода из сложившейся ситуации решили снимать проверенные театральные спектакли. Начали с переноса со сцены Купаловского театра знаменитой «Павлинки». Но даже для такого простейшего переноса в Беларуси якобы не нашлось режиссера. Из Москвы пригласили знаменитого Александра Зархи, создателя «Депутата Балтики» и «Высоты». Литературного сценария не было, а сценарный план фильма-спектакля поручили составить Максиму Лужанину. В 1952 году «Павлинка» была единственной лентой, снятой в белорусском кино. И все-таки радостно сознавать, что кинопленка на многие годы сохранила для нас игру замечательных белорусских актеров – Глебова, Ржецкой, Дедюшка, Пола, Платонова. Десятки вершаваных сборников, поэмы, эссе, нарысы, апавяданні, аповесці, вершы для дзяцей, сцэнарыі сведчаць аб нястомнай працы Максіма Лужаніна і шырокім дыяпазоне яго таленту. Калі вы даспееце ў свеце да светлага чыну такога, ніхто на хаду не ўздымае, ты ўласнаю волею рушыш. Вам будзе нядоўгай і лёгкай да сонца любога дарога, і стануць бяссмертнымі думы, і стануць ведушчымі душы. Разам са сваёй жонкай Яўгеніяй Плямбаум ён пераводзіў на беларускую мову рускіх пісьменнікаў Максима Горкага, Александра Грыбаедова, Мікалая Гогаля, Уладзіміра Маяковскага, Александра Пушкіна і многіх іншых. Пісьменнік памёр у ноч на 13 кастрычніка 2001 года ў Мінску. Ён не дажыў 3 тыдні да свайго 92-годдзя. Ён быў пахаваны на могілках вёсцы Паперня Мінскага раёна побач са сваёй жонкай Яўгеніяй. Каб выпадкам лёс дазволіў мне шляхі наноў абраць, ні за што, нідзе, ніколі не шукаў бы лепшых, брат, чымся весці лёд бунтоўны па нятораных, вандроўных, па-над прорвамі хрыбтах, дзе глядзіш за стромай кручы на прастор, што не прыручан, і крыла дужэе ўзмах. Чытайце кнігі Максіма Лужаніна і прыходзьце да нас у Пружанскую бібліятэку.